На сувязі Ігор Рубінштейн, медіа-менеджер гурта B2. Ігор, вітаємо вас. Дякуємо, що змогли до нас долучитися, до нашого ефіру. Розповідайте, будь ласка, що зараз у вас відбувається? Прывітанне, Віталь, прывітанне, гледачы. Тое, што адбываецца зараз, мне здаецца, пра гэта пішуць усе медыа свету, таму я думаю, што неяк нават не ведаю, з чаго пачаць, што адбываецца дзе, што адбываецца ў Тэгеране, што адбываецца ў Ізраілі, што адбываецца ў мяне. Тут, у вас, у вашым горадзе. Глядзіце, ўжо неяк сталася такая рутына. Я думаю, што за 34 дні вайсковых падзеяў мы ўжо прызвычаліся да таго, што ёсць нейкая, скажем, зацішша такое у дзень, ёсць нейкая такая эскалацыя ўвечары. Мы зараз чакаем, скажем так, нейкіх балістычных іранскіх ракетаў, тое самае, што было ўчора, тое самае, што было заўчора, і тое самае, што было ў суботу. Вось. І я так думаю, што чалавек прызвычаецца да ўсяго, і нават да такіх, можна сказаць, жудасных падзеяў тоже можна прызвычаецца, але так, ёсць тут менавіта вельмі сумныя, вельмі балючыя бакі, але мы зараз не пра гэта, мы пра тое, што вось, зараз так, вайна. Што жыхары Ізраілю кажуць, уласна, пра гэту аперацыю, якую распачаў Ізраіль у дачыненні да Ірану, ці выказваецца, што гэта слушна, можа, крытыкуюць гэта рашэнне? Я не ведаю, то есть ёсць, я думаю, нейкі там адсотак ці менш, хто можа гэта крытыкаваць, таму што, вось, мы ўсе бачым, што, скажем, там, гэтыя падзеі, да іх рыхтавалася ўся краіна больш за 20 год. Вось. І тое, што зараз гэта адбываецца, тут няма ўжо нейкіх там палітычных дыскусіяў, і апазіцыя, і кааліцыя усе падтрымліваюць армію, таму што не таму, што там мы хочам некага там пабамбіць, а тое, што мы абараняем сябе, свае сем'і, сваіх дзяцей. Такое. Я не ведаю, як можна крытыкаваць вайсковы падзеі, якія направлены на то, каб ты нармальна жыў, не ў тым стрэсе, якім ты жывеш апошнія годы. Страшныя звесткі прыходзяць акурат з Петах Тыква, там у шматпавярховы дом акурат патрапілі іранскія ракеты, і цяпер у некаторых ізраільцян могуць быць нейкія сумневы адносна працы супрацьпаветранай абароны, супрацьпаветранай сістэмы Ізраілю. У вас не змянілася меркаванне на гэты конт? Паслухайце, гэта ўсё, то есть пра працу супрацьпаветранай абароны лепш, каб выказваліся знаўцы супрацьпаветранай абароны. Тое, што я бачу, то есть кожны, у каго ёсць калькулятар, можа палічыць колькасць выпушчаных ракет, колькасць выбухаў, колькасць, скажем, там, тых ракет, якія трапілі у, скажем, там, у тыя самыя дамы і гэтак далей. Мы бачым, што СПА Ізраіля працуе на 90, там, плюс-мінус 90%. Гэта там тое, што гінуць людзі, слухайце, так, гэта балістычныя ракеты, гэта не тое, што ў нас было з Газы, это не тое, што было з Лівану, гэта нармальныя такія military grade ракеты, якія былі мэтанакіравана, спрацаваныя для таго, каб трапляць у цывільную вялікія будынкі, цывільную таксама. То есть я бачу толькі кавалачак гэтай ракеты, недзе ў кіламетры ад мяне у пятніцу гэта трапіла. Вось. І я вам скажу, што гэта ні на што не падобнае, нават не падобнае на тыя кацюшы, якія я там бачыў падчас Другой ліванскай вайны.
Вельмі даўно ў Ізраілю сітуацыя такой нестабільнасці вайсковай, але як бы вы апісалі сітуацыю цяпер? Ці ёсць паніка сярод людзей, як яны захоўваюцца, ці сядзяць пераважна дома, ці маюць запасы нейкіх харчоў, каб асабліва не Про паніку я не думаю, что гэта мае месца быць. Я не чуў про такое. То есть ёсць нейкая ўзрушанасць, ёсць нейкае хваляванне, ёсць, ну, все нормальныя. Ёсць нейкі, скажем так, спектр эмоцый, які да панікі ён увесь прадстаўлены. Вось. Ці ёсць я не ведаю, у мяне няма там нейкіх там стокаў запасаў харчавання, там вады, таго сяго. Я даволі спакойна да гэтага стаўлюся. Можа быць, я не правы. Вось. Тое, што я чую ад маіх суседзяў, тое, што я чую ад маіх сяброў, гэта, ну, окей, гэта цяжка, мы неяк павінны гэта перажыць, пражыць. Вось. А калі ўжо казаць пра нейкую там тое, што адбываецца на ўзроўні там грамадства, ну, не ведаю, ну, няма, людзі сядзяць па дамах, таму што офісы яны не ходзяць, таму што няма заняткаў у школе, ёсць нейкія спробы зрабіць гэта праз Zoom, такія няўдалыя, нічога з ковіда не палепшылася ў гэтым сэнсе. Вось. Таму людзі сядзяць дома, людзі размаўляюць адно з адным, ну, неяк так. Вось, працуюць, намагаюцца працаваць і здалёк, ну, вось, неяк так. Ігор, дзякуй вялікі вам за ваш аповед і, канешне ж, сіла вам вытрымкі. Ігор Рубінштейн, медыа-менеджер гурта Дзякуй вам. з Ізраіля, быў з намі на відэасувязі.